Участковыя камісіі да 7 лютага павінны апавясціць выбаршчыкаў пра час і месца галасавання на выбарах дэпутатаў мясцовых саветаў 28-га склікання. Гэта прадугледжана каляндарным планам па падрыхтоўцы і правядзенні выбарчай кампаніі. Згодна з ім, паведамленне пра час і месца галасавання, інфармацыя пра кандыдатаў у дэпутаты павінны быць накіраваны выбаршчыкам не пазней за 10 дзён да выбараў. Нагадаем, мясцовыя выбары адбудуцца 18 лютага. Адпаведна, апавяшчэнні прыйдуць не пазней за 7 лютага. Міністэрства працы Беларусі сёлета зоймецца прагназаваннем патрэбнасці эканомікі ў кадрах. На аснове гэтага Міністэрства адукацыі сфармуе лічбы прыёмаў у ВНУ і сярэднеспецыяльныя навучальныя ўстановы. Гэта дасць магчымасць збалансаваць рынак працы. У наступным годзе таксама зменяць сістэму аплаты працы ў бюджэтных арганізацыях. Замест тарыфнай стаўкі за аснову возьмуць бюджэт пражытачнага мінімуму. Рух па пантонным мосце праз Прыпяць у Жыткавіцкім раёне часова прыпынены з-за моцнага марозу і з'яўлення ледзянога покрыва. Людзей перапраўляюць на пароме. Для аўтамабіляў прадугледжаны аб'езд праз Мазыр і Пінск. Нагадаем, да гэтага рух па пантонным мосце праз Прыпяць быў адноўлены 31 студзеня, пасля таго, як з-за рэзкай змены надвор'я 14 студзеня было пашкоджана яго мацаванне. Гэты мост замяняе стацыянарны аўтамабільны праз Прыпяць, у канструкцыі якога 7 снежня мінула года была выяўлена трэшчына. Надвор'е ўнесла карэктывы ў працу супрацоўнікаў МНС і энергетыкаў. Моцныя снегапады ў мінулыя выхадныя пакінулі без электрычнасці жыхароў 91 населенага пункта Гомельскай вобласці. Было зафіксавана пашкоджанне 35 паветраных ліній электраперадачы. Пры гэтым усе адключэнні электраэнергіі аператыўна ліквідаваныя. Над аднаўленнем энергазабеспячэння працавалі 46 брыгад. З-за моцных парываў ветру і снегападаў таксама зафіксаваныя выпадкі падзенняў дрэў. У выніку былі пашкоджаны 13 легкавых аўтамабіляў. Пацярпелых няма. У Гомелі закрыты рух транспарту па вуліцы Валатаўской. На ўчастку ад вуліцы Сорскай да вуліцы Шпітальнай ідуць вытворчыя работы. Абмежаванне будзе дзейнічаць да канца лютага. Вадзіцелям пры складанні маршруту руху неабходна ўлічваць гэты факт і быць уважлівымі. Заўтра раніцай могуць узнікнуць перабоі ў карыстанні банкаўскімі карткамі. Пра гэта паведамляе банкаўскі працэсінгавы цэнтр. З 5 да 7 гадзін будуць праводзіцца тэхналагічныя работы. У гэты перыяд магчымы перапынкі ў абслугоўванні трымальнікаў картак банкаў, якія карыстаюцца паслугамі цэнтра, а таксама ў сетцы арганізацыі гандлю, пунктаў выдачы наяўных, прылад самаабслугоўвання і банкаматаў.